Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і мы, як звычайна, абмяркоўваем падзею Беларусі і за яе межамі. Ну і як звычайна ў гэты дзень і ў гэты час мы сустракаемся ў студыі з нашым шаноўным эканамічным аглядальнікам, аўтарам і вядоўцам праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок». Подписывайтеся. Андрэем Махоўскім. Прывітанне, Андрей. Вітаю. Ну что, Андрей, расскажи мне, вот я гляжу, что ты, в принципе, ну, как бы, ну, такі несапраўдны беларус, працуеш як эфіоп. У цябе і твоя праграма «Оптымум», ты ось і у нас раз на 2 тыдні, ты пастаянна яшчэ ходзіш там і даеш каментары то там, то гэта, пастаянна налево, карацей кажучы, ходзіш. Ну, працуеш, не пакладаючы, што толькі можна. Што ж з астатнімі беларусамі? Можа быць, сапраўды правая вот гэтая дырэктара Камволя, што ўся-то справа не ў там санкцыях, не ў дарагой і не моднай прадукцыі беларускага легпрама, а ў тым, што, ну, эфіопнасці ў беларусах не хапае. Ну, слухай, яны ж давно ўжо кажуць, гэта ж яны ж сабе ўжо гэта давно придумалі, ну, бо трэба неяк гэта растлумачыць, што чаму ўсё дрэнна. Яны придумалі, што дрэнна, таму што, ну, не яны ж вінаватыя, хтосьці ж павінен быў быць вінаваты. Так? Это ж, ну, натуральна. А хто можа быць вінаваты? Я не могу быць вінаваты, ты не можаш быць вінаваты, значыцца, вінаватыя беларусы, якія не шмат працуюць. Вось. І, канешне, гэта, слухай, гэта было просто, ну, такое выдатнае выступленне яе, просто выдатнае. Я нават не кажу зараз пра такія, ну, маральна-сацыяльныя і іншыя аспекты вось гэтай ўсёй гісторыі, што там беларусы мала працуюць, там, хаця я пачаў цікавіцца, палез на сайты, дзе пішуць пра людзі пра працу, ну, вось гэта, ведаш, шмат такіх сайтаў, дзе там пішуць водгукі на тое, як працуецца, там нашоў некалькі пра Камволь, вось, і там яны ўжо гэта пачалі ўнядраць, вось гэтыя новыя прынцыпы, таму што там людзі пишут, что зараз там у іх зачыненая комната адпачынку на ключ, то бок ты не можаш выйсці, ты нават калі не ўзяў з сабой вады, пишуць, не можаш пайсці набраць вады, калі ты на працы, бо за гэтым сочаць, ты, ну, то бок у цябе ось 20 хвілін гэта адпачынак, не адпачынак, гэта абед, і все, і вось, а так ты павінен працаваць. Вось, ну, там павялічылі нормы выпрацоўкі, там зараз там гэтая швея, яна працуе на 1 на 8 станках, калі гэтыя станкі дрэнна працуюць, а калі яны добра працуюць, то тады на 15 станках одна павінна працаваць. Вось, і все окей, усё гэта вось зроблена, як я разумею, гэта за апошні час, ну, каментары гэтыя былі датаваныя вось апошнімі там гэтымі месяцамі. І все гэта добра, окей, яны як бы заставляюць людзей працаваць больш, болей інтэнсіўна, ўсё, але узнікае пытанне, а на халеры? Ну, то бок, які ў гэтым сэнс? Ну, то бок, калі Лукашенко вось, пачынаў гэту мадэрнізацыю Камволя, ён казаў, што трэба, каб на Камволі выраблялі 6 мільёнаў гэтых метраў тканіны ў год, тады было 2 мільёны, і тады будзе 6 мільёнаў, будзе вам шчасце. Вось будзе вам шчасце. Ну, павінны былі вырабляць до 17-го году, конечно, нічога до 17-го году не атрымалася вось, ну, цяпер, але цяпер, ну, гледзячы на афіцыйныя вось гэтыя дадзеныя, вырабляюць 6 мільёнаў. А шчасця-то няма. Вось 6 мільёнаў ёсць, а шчасця няма. І калі людзі будуць працаваць на гэтым Камволі яшчэ больш, ну, окей, яны будуць яшчэ больш вырабляць гэтыя тканіны. А пытанне, а навошта? А на халеры? А куды вы яе будзеце дзяваць? Так а причина ў чым? Вот що ж такі? Я тут как бы так с таким ёрнічаў з сарказмом про тое, что там якасць, мода і все астатняе. Але, ну, няўжо сапраўды няма куды прадаваць з улікам того, что, ну, трэба ж вон пастаянна шыць шинелі новыя, там ці яшчэ што-нибудь, парцянкі, пастаянна ж там потым где-то знікаюць у этих мясных штурмах. Ну так, новые. Ну, глядзі, так, гэта абсолютно правда, что Камволь, ён працуе, ён вырабляе там вось ваенную форму, усякую іншую форму, там туды-сюды працуе. То бок, ну, яго вось гэтыя, ну, стан, ну, то есть, як бы умоўна, да, ён добры, у яго ёсць усе магчымасці, каб зарабляць. А прычына ў адным, прычына вельмі простая, прычына ў той мадэрнізацыі, якую яны зрабілі. Ну, то бок, калі вы укладваеце там больш за 100 мільёнаў долараў у мадэрнізацыю вось прадпрыемства, да, не ведаючы пра тое, ці будуць рынкі збыта, ці што не там будзе. Ну, у Камволя зараз даўгі у Камволя зараз у 5 разоў вышэйшыя, чым тое, што ён зарабляе за год.
не прыбытак я маю на ўвазе, там прыбытак наогул такі вельмі умоўны, і то гэта статыстычныя анамаліі гэты прыбытак, насамрэч гэта хто як считае, да? Але ён усё, што ён прадае ў 5 разоў меней, чым яго доўг. То бок, як ён можа гэтыя даўгі аддаць? Ён ніякіх не можа. Ён просто абрачоны на тое, каб быць заўсёды, быць стратным. Гэта ўжо, ведаеш, як у тым анекдоце, што гэтых будзем адмываць ці новых нараджаем, то тут дзешавей ужо пастроіць новы камволь, каб ён не быў такі, з такім абцяжарваннем вось гэтага доўга. То бок, прычына гэта каласальныя затраты на яго мадэрнізацыю, якія зрабіў Лукашенко, таму што ён калісьці вырашыў, што нам ёсць куды прадаць, спрос бешеный, говорил Лукашенко у 2012 году. Спрос бешеный. В России такого нет. В Туркменистане такого, даже в Турции такого нет, говорил Лукашенко в 2012 году. Зараз гэтая Лугина, значит, яна хвалілася, выбачаю ўжо, бо гэта вельмі цікава, яна хвалілася, яна давала інтэрв'ю недзе ў красавіку, можа, пару месяцаў таму, і казала, вось, мы такую зрабілі мадэрнізацыю. Нам зараз не сорамна паказаць іностранным гасцям наше абсталяванне. ЦХ. Яны ходзяць, і я бачу па іх тварах, як яны здзіўляюцца, што ў Беларусі такое ёсць. І яна кажа чыстую праўду, я думаю, яны ходзяць, глядзяць і здзіўляюцца, а нахрана? У вас вот такое ёсць, а чаму у вас усё астатняе так дрэнна? Яны упэўнены, што яны здзіўляюцца ўсе гэтыя іностранныя госці. То бок яны зрабілі мадэрнізацыю, каб было не сорамна перад іностраннымі гасцямі паказаць, што ў нас ёсць такое вось выдатнае абсталяванне. То бок зараз атрымліваецца, выглядае прынамсі для мяне ўся гэтая сітуацыя, што трэба ж даваць справаздачу, трэба ж там Лукашенку не Лукашенку, але паказваць, тут жа ўклаліся, тут жа такое абсталяванне, мы зараз як мільёны на гэтым заробім, а мільёнаў няма, трэба шукаць апраўданні. Так, і гэта зразумелае для Лукашэнкі апраўданне, таму што ён жа тоже таксама, ён жа ні ў чым не вінаваты. Хто вінаваты? Беларусы вінаваты, яны дрэнна працуюць. Народзец не той папаўся. Народзец не той. Паглядзі, гэта ж зараз наратыў, пастаянны наратыў з гэтых дзяржаўных медыа. Яны увесь час расказваюць, што народ, што трэба працаваць болей. Там Лукашенко ж не можа быць вінаваты ў тым, што яго мадэрнізацыя была, нікому толькі нашкодзіла, да? Калі Лукашенко пачынаў гэтую мадэрнізацыю, камболь быў у жудасным стане. Там былі не штукатураныя сцены, там былі выбітыя вокны, і там было даўгоў на $3 мільёна. Зараз, пасля мадэрнізацыі, там, як мы ведаем, была дырка ў крышы, і даўгоў там было на $80 мільёнаў. Вось вынік, камволь гэта проста ідэальны вынік вось гэтай мадэрнізацыі. Было $3 мільёна доўгу, стала $80 мільёнаў доўгу. Былі толькі вокна пабітыя, стала крыша дзюравая. Нават не ведаю, што сказаць. Это как бы узяўся за масла яйкі прапалі. Вось гэта тое самае. Гэта нават горш. Бо яны не прапалі, яны згнілі наогул. Чакай, ты ж не хочаш сказаць, што раз Лукашенко ініцыянаваў гэтую мадэрнізацыю, то как бы что-то там ён не тое наблытаў. Ты ще скажи, что там с цементными заводами, которых будем продавать куды толькі заўгодна, с руками оторвуть, с модернизацией дрэваапрацоўкі там і что яшчэ. Видишь, як мы з Лойкай Вольгай это абмяркоўвалі, як яна цудоўна пажартавала, трэба, бо некаторым трэба працаваць не 8 гадзін у дзень, а галавой. Вось трэба працаваць галавой, калі ты робіш гэтую мадэрнізацыю. А зараз, канешне, зараз трэба нейкую знайсці прычыну, чаму гэта не атрымоўваецца. Чаму усе, ты паглядзі, усе ж праекты праваліліся, абсалютна ўсе. Абсалютна паўсюль жудасны стан. Там цэментныя заводы, дрэваапрацоўка, дрэваапрацоўка гэта наогул просто немагчыма было зрабіць дрэваапрацоўку стратнай у Беларусі, калі у вас толькі лесу,
гэты лес танны і гэта ну гэта лепей чым нафта, тому что ён сам расце, нафта-то яна кончыцца, а лес-то ён сам расце. Як яны маглі зрабіць стратную дрэваапрацоўку? Ну зноў жа, тому что сотні мільёнаў былі ўкінутыя у тое, каб зрабіць прыгожа, каб было не сорамна перад Лукашэнкам і іностраннымі гасцямі. Ну, слухай, ну добра, можна, конечно, тут разважаць на тэму, што добры аргумент і апраўданку падкінуў дырэктаркі Камволя Тур у свой час, які там колькі месяцаў таму пачаў расказваць пра тое, што беларусы паўсюль дрэнна працуюць. Калі вот пра пакістанцаў толькі закінулася тэза, што вот прыедуць пакістанцы, яны-то навучаць. І чаму беларусы не хочуць прыезда? Таму што один пакистанец 3 беларусаў каштуе. Не, ну слухайте, у нормальной ситуации, ну нормальной, ненормальной, ну скажем так, при капитализме, калі как бы прыйшлі да высновы, что проблема у вось гэтым працоўным калектыве, то гэты працоўны калектыў бяруць і заменяюць на іншага. Ну дык хай возьмуць эфіопаў. Ну, так, там про эфіопаў, ну там ці пакістанцаў, там ці яшчэ кого-нибудь. Ну нават эфіопы, як мы бачым, не хочуць сюды ехаць. Там колькі працуе? 13 эфіопаў, ну 700 чалавек калектыў, а эфіопаў-то толькі 13. Ну а няма чаго прапанаваць гэтым людзям, якія сюды прыедуць. Ну я ўжо шмат разоў казаў, што ну ніякія ні пакістанцы, ні індусы, ніхто сюды не паедзе, бо няма чаго прапанаваць, бо ў Беларусі нізкія заробкі. Бо тое, чым яны выхваляюцца, што ў нас там заробкі зараз там больш за $1000, ну дык окей, ну у Молдове таксама больш за $1000, і чаго сюды ехаць у гэтую Беларусь? Ну чалавек паедзе з Пакістану ці з Індыі, ён лепей у Брытанію паедзе і будзе там зарабляць. Вось, таму замяніць, а на каго ты заменіш? Нема на каго замяняць. Ну вось гэтыя людзі, якія там працуюць, ну добра, ты іх звольніш, а хто прыйдзе на іх месца? І тут жа як бы ну, у Беларусі ведаеш, ёсць парадокс, да? З аднаго боку мы ўвесь час кажам, што у Беларусі не хапае працоўных рук, што ў Беларусі там дэфіцыт працаўнікоў, што людзі з'ехалі, і ўсё гэта абсалютная праўда. Але пры тым, што ў Беларусі не хапае працаўнікоў, што ёсць дэфіцыт кадраў, у Беларусі яшчэ ёсць праблема ізбытачнай занятасці. То бок я маю на ўвазе, што ў нас ёсць з аднаго боку, там, дзе людзі трэба, яны іх не хапае, а з іншага боку ёсць шмат месцаў, дзе лішнія людзі і людзі, якія не патрэбныя, якія ты зараз на што замахиваешься? На штат ідэолагаў і пра АМАП? Не, пра гэта відавочна, як бы гэта відавочна, што людзі толькі порцяць, да? Не, я насамрэч кажу пра ну тое, што можна аднесці да, ну я не ведаю, да ну такого зусім не палітычнага, не маючага адносін там, ну мы ведаем аднаго занадта ініцыятыўнага беларуса, без якога б дакладна ўсё было значна болей. Не, я маю на ўвазе, што ну вось напрыклад, да, вось яны кажуць, што ну вось трэба павышаць производительнасць труда. Ну окей, павышайце. Трэба працаваць не 8 там, а 12 гадзін. Окей. Ну калі у вас 10 дворнікаў будуць у парку грэбаць гэта лісце не 8 гадзін у дзень, а хоць 20 гадзін у дзень, у вас жа эканоміка ад гэтага не вырасце. У вас грошай не з'явіцца. Гэта лісце наогул навошта яго грэбаць? Там ні аднаго дворніка, хай яно сабе ляжыць там і будзе гэты перагной і ўсё астатняе. То бок ёсць шмат прац, дзе людзі працуюць, выконваюць працу, якая не патрэбна, якая не прыносіць карысці. Гэтых людзей ну можна было б у нармальных абставінах, ну але гэта пытанне ж да кіраўніцтва ўжо, да? У нармальных абставінах мы робім, ну я не ведаю, там перанакіроўваем гэтых працаўнікоў з аднаго месца на іншае, там каб яны чамусьці нову навучыліся, каб яны перайшлі на ну пачалі працаваць, каб яны урэшце рэшт, каб яны хтосьці пачаў зарабляць на сябе, ну там не ведаю, зрабіўся прадпрымальнікам, ну і гэта было б нармальна. Таму вось з аднаго боку у нас ёсць дэфіцыт кадраў, а з іншага боку шмат дзе у нас ёсць вельмі шмат лішніх людзей, і я не кажу пра амонаўцаў і ідэолагаў. Ну там-то наогул рэзерв, ведаеш, вельмі вялікі, ёсць каму, было б каму гайкі круціць на трактарным заводзе. Ну, было б каму коровам хвасты крутіць, адкуль там большасць амапаўцаў і папрыязджала. Ну, как бы,
лепей у горад. Дарэчы, давай вось пакуль далёка не адышлі, ты узгадаў тэму, што ну там можа быть навучыліся, пайшлі там нейкім прыватным бізнесам, справай там заняліся, там дробным нейкім бізнесам. Вожык патрыёт пытаецца, цяпер вырашылі ўзяцца за садовыя таварыствы і забараніць там лазні ў аренду. Прыватнікам хаця б нейкія нішы пакінуць, ці план заціснуць усё пад дзяржаўны сектар. Слухай, ну гэта мне, ну слухай, ну па-першае, мы памятаем, як гэта было з аграўсадьбамі, да? Ось, якіх там грамілі аграўсадьбы. Як бы, ну, ніякага эканамічнага сэнсу відавочна у гэтым няма. Вось тое, што зараз забараняюць лазні, ну гэта ўжо такое, ну ведаеш, тое, што засталося, там тое, чаго не шмат яшчэ засталося, вот вось яго забараняюць. Ну як бы таму, што беларускай дзяржаве не патрэбная эканоміка, якую яна не кантралюе, таму што гэта тэндэнцыя. Там я там наконт лазняў, там гэта там ёсць нейкія не ведаю тлумачэнні, там такія вельмі что садовыя таварыствы не для того, каб там лазні ставілі і в аренду іх здавалі, ствараліся, понимаешь? А каб людзі на зямлі працавалі, градачкі, там агурчыкі. Вось, ну гэта просто агульная тэндэнцыя, што дзяржаве не патрэбна ніякая эканоміка, якая не знаходзіцца пад яе кантролем. Таму яны грамяць любы бізнес, як бы асабліва малы бізнес, асабліва сярэдні бізнес, бо ну ведаеш, калі ў цябе ёсць некалькі карманных алігархаў, ты іх можаш кантраляваць, іх не шмат, ты можаш кожнаму з іх там даць калхоз у аренду і казаць, вось працуй, я табе даў калхоз, ты можаш у іх адабраць грошы, але калі ў цябе там сотні тысячаў людзей працуюць на сябе, а навошта ты ім здаўся тады? Ну, Лукашенко вельмі добра зразумеў гэты тое, што было ў 20-м годзе, ну як бы яны ж гэта называлі буржуазнай рэвалюцыяй, да, што буржуйчыкі выйшлі супраць іх пратэставаць. Я б гэта скорей назваў крэатыўнай рэвалюцыяй, рэвалюцыяй крэатыўнага класу. Вось, ну але для іх гэта буржуазная рэвалюцыя была. Ну і цяпер ім трэба разабрацца з гэтымі буржуйчыкамі. Ну да, конечно, там у тебя квартира есть трехкомнатная и машина хорошая, а я живу в однокомнатной хрущевке и езжу на старой. Что тебе не хватало, чего ты полез? Цитаты вот амапаўцаў. Да, зноў жа гэта ж транслюецца праз ім у мазгі, просто наўпрост ім гэта распавядаюць. Ну і як бы так, такое, ведаеш, каб была сацыяльная справядлівасць, каб багатых не было. Ну, краіна шарыковых, да, взять що і подзяліць. Слухай, давай вернемся акурат-таки да тэмы недахопу працоўных рук, але праз актуальную тэму таксама. Ну, Лукашенко крэатыўны хлопец, там цэментныя заводы і ўсё астатняе адно, а другое, оказывается, медыкаў-то у Беларусі завались. І вот этыя, якія з'ехалі і зараз на коленях стаяць уздоўж мяжы, усёй там беларуска-польскай, і просяцца пусціце назад, ну, вырашылі жаліцца. Ну, і можа быць, праз камісію, усе дзела там на коленях, с, можа быць, кампенсацыямі якімі-небудзь, пусціць, але, чтоб вы вярнуліся ж кого там, зубныя тэхнікі, прафесіяналы, там, доктара, давайте вось мыць шклянкі і выносіць смецце. То бок, у той же час я читаю, у Беларусі не хапае 3644 лекары, 1878 медычных сясцёр і 1872 санітараў. Как бы вот дзе, што вот як у галаве складаецца? Я табе сказаў, што вось гэтыя лічбы 3600, 1800, гэта тоже вынік статыстычных маніпуляцыяў, да? Таму што ну, мы ведаем, што вось апошнія гады у медустановах яны скарачалі штатныя адзінкі. То бок і чалавек, які працаваў там, вось гэта была там, ну, я не ведаю, одна стаўка. Зараз фактычна працуе на 1,5 стаўкі за сябе і за таго хлопца, які сышоў. Да обеда ты тэрапеўт, а пасля обеда ты стаматолог. То бок зараз насамрэч дэфіцыт медыкаў ён больше, чым вось гэтыя афіцыйныя лічбы, але окей. А адкуль гэта бярэцца? Ну гэта зразумела, адкуль бярэцца. Ну ніхто да Лукашэнкі не прыходзіць і не просіць, каб пусці мяне, калі ласка, там назад. І таму да яго прыходзяць вось гэтыя ўрачы у яго у галаве.
якія заўсёды уже сказаў по ощущениям вот по ощущениям яны заўсёды з ім у адным пакою знаходзяцца гэтыя урачы, якія просяцца, гэтыя западныя палітыкі, якія прыязджаюць да яго, каб весці з ім перамовы, гэтыя, я не ведаю, гэтыя бізнесоўцы, якія хочуць укласці яму грошай дакінуць. Усе гэтыя людзі, я не ведаю, як ён памяшчаецца ў гэтым пакоі. Усе гэтыя людзі заўсёды з ім у адным пакоі знаходзяцца. Слухай, давай яшчэ звернемся да тэмы. Ось ты сказаў пра кішэнных алігархаў. Але тут, оказывается, сустракаўся Лукашенко днямі с, ну, калі і кішэнным алігархам, то не са сваёй кішэні, а як мінімум там с пуцінскай, с Мазепіным. Што гэта? І як это так? Ён жа ж, да я там буду рваць да апошняга ворага, а тут прыязджае гэты змагар, які па іх жа абвінавачваннях у 2020 годзе ці падтрымаў, ці фінансаваў, ці ўвогуле там стаяў шэрым кардыналам за гэтымі пратэстамі, і зараз усі-пусі там абдымачкі, што? Слухай, не просто экстрэмістам, пробы не маце ставіць у яго. Ну, слухай, ты экстрэмісты, якія сядзяць зараз там доўгія гады у параўнанні з ім, ну, гэта просто нейкія дзеці выйшлі пагуляць. Гэта, яны ж самі кажуць, што ён фінансаваў там нехту, што ён там іншых фінансаваў, недобрых людзей. Вось, і там жа з Мазепіным, прычым вось гэтая варожасць з Мазепіным, яна доўжыцца ўжо шмат гадоў, ну, бо ён канкурэнт Беларускалі, як мы ведаем. І вось у 24-м годзе была такая цікавая гісторыя, калі ў Беларусі затрымалі двух сяброў Мазепіна, якія, ну, фармальна з'яўляюцца, гэта яго сувораўскія сябры, і там у іх вельмі, я так разумею, такія вось, ну, такая, ну, сяброўства такое доўгатэрміновае і такое сапраўднае, ведаеш. Вось, гэта яго, і яны там фармальна, яны яго партнёры па Уралхіму, по Уралкалію. Вось, іх арыштавалі ў Беларусі, і там гаворка ішла, як я разумею, ну, в сэнсе, як гэта кажуць некаторыя крыніцы, гэта было зроблена для таго, каб прымусіць Мазепіна пагадзіцца на новы калійны картэль. Ну, то бок, тады кошты на калій былі нізкія, Лукашенко дабіваўся таго, каб, значыцца, яны з Уралкаліем сумесна знізілі вытворчасць угнаенняў, ну, каб кошты узняліся. Ну, гэта была дурная ідэя з самага пачатку, бо там было каму гэты рынок насыціць у той час. Ну, але тым не менш, вось, гэта быў такі відавочны шантаж. Вось, іх арыштавалі, але праз там некалькі дзён іх адпусцілі, ніякага картэлю не адбылося, і нават хутка пасля гэтага звольнілі дырэктара Беларускалі Галаватага, як мы памятаем. То бок, ну, Мазепін той раунд выглядае, што выйграў, магчыма, там, ну, не атрымалася, карацей, як з Баумгертнерам калісьці, да? Магчыма, Пуцін там што-небудзь сказаў, магчыма, яшчэ нешта, ну, Мазепін той раунд выйграў. Таму, канешне, гэта вельмі зараз, ну, так, не скажу, што зусім нечакана, але досыць дзіўная сустрэча. На маю думку, просто, ведаеш, грошы вельмі патрэбныя. Вот просто, ну, але вот для чаго, вот што стаіць за гэтым, то есть якія як это Лукашенко любіць казаць, темкі абмяркоўваліся? Ну, глядзі, там темка ёсць, і яна была названая, гэта гомельскі хімзавод. Ну, насамрэч, у Мазепін гэта ж не толькі Уралкалій, гэта в асноўным Уралхім, і ў яго даўно быў інтарэс да вось гэтага гомельскага заводу. Ён быў яшчэ шмат гадоў таму, яшчэ, ну, ведаеш, калі нічога паміж імі гэтага дрэннага не было, ён цікавіўся, як бы неяк паўдзельнічаць вось у, там, не ведаю, у прыватызацыі, не прыватызацыі, ну, карацей, у нейкіх схемках на гэтым гомельскім заводзе. Таму я думаю, што, ну, вось кліент даспеў, бо грошы патрэбныя. Только подозрение, что размова все ж таки ідзе про калійную вот эту накірунак, про там может быть те ж самые недры Нежина, там как бы нібыта амерыканцы что-то там цягнуць кота за хвост, і таким чынам Лукашенко дае зразумець, что ну ёсць же іншыя пакупнікі. Дарэчы, а Кітай, наколькі ён можа быць зацікаўлены в этом? Давай глядзі з недрамі Нежина. Калі Лукашенко кажа, что я вось такую добрую справу раблю амерыканцам, гатовы прадаць ім недра Нежина, да, то я мяркую, амерыканцы павінны спросіць, і магчыма і пытаюцца яго,
добра, мы можа купім, але ты нам што за гэта дасі? Таму што недра Нежына гэта, ну, гэта такі вельмі цяжкі актыў. Ну, па-першае, там даўгі, вельмі вялікія даўгі перад кітайскімі банкамі. Па-другое, там ён недабудаваны, то бок там яшчэ на мінімум палову яго трэба дабудаваць, то бок трэба ўкласці яшчэ там, ну, мільярд, два, здаецца, у тое, каб яго дабудаваць. Па-трэцяе, ну, гэты калій, ну, усе ўжо гэта ведаюць, ужо былі часы, калі не ведалі, казалі, як будуць прадаваць у Амерыку, цяпер ужо ўсе ведаюць, што гэты калій для амерыканскага рынка не падыходзіць, яго можна, як бы, падыходзіць для кітайскага рынка. У чацвёртых, там ёсць абавязак прадаваць 20 гадоў толькі ў Кітаі. Ну, і ў пятых там ёсць, ну, гіпатэтычная, окей, але ўсё ж такі перспектыва судовага іску з боку былога уладальніка Гуцэрэева. Ну, хутчэй за ўсё ён, конечно, нічога гэтага рабіць не будзе, і хутчэй за ўсё ён нейкую кампенсацыю ў нейкім выглядзе атрымаў. Я так мяркую, але, ну, мы гэтага не ведаем, але я так мяркую. Вось, але, ну, тэарэтычна яна ўсё ж такі ёсць. Таму недра Нежына гэта не той актыў, якім ты можаш, ведаеш, кагосьці там занадта завабіць. То бок атрымліваецца, што увогуле ўсе гэтыя размовы пра там, а я тут вот такой вот актыўчык зараз как вцюхаю кому-небудзь, то не, как бы... жаданне ўцюхаць не пытанне. Кому-небудзь яго ўцюхаць Лукашенко, конечно, хоча. Ну, я ж табе ўсё пералічыў. Ну да, то бок... з ім ёсць праблемы. Ну, то бок... Но лахоў нема, хто... Ну, то бок, іх же трэба камусьці вырашаць. Не вырашаць жа гэтыя праблемы за свае ўласныя грошы. Ну, добра, калі хто-небудзь табе заплаціць, а потым яшчэ і будзе ўсё гэта вось з усім гэтым разбірацца. Таму, ну, як бы, перамовы могуць весціся з амерыканцамі, вядуцца з амерыканцамі перамовы, окей, гэта магчыма. Я просто кажу, што, ну, гэта не такі выгадны актыў, як яго падаюць. Гэта, ну, не тое, што там, ну, за тое, каб хтосьці прыйшоў і купіў гэтае недра Нежына, яму трэба што-небудзь паабяцаць, яму трэба што-небудзь даць. Ну, як бы ўзамен, я не ведаю, што там, я не ведаю. То бок это не то, што ты мяне ашчаслівіш тым, што прадасі мне. Гэта я цябе ашчаслівлю тым, што я ў цябе куплю. І ты мне яшчэ за гэта павінен Ну, што-то што-небудзь, ну, як бы, я не ведаю, што там, можа, доступ які-небудзь да таго, каб збываць калій з Беларусь калія, ну, якую-небудзь там крышачку, да, можа, я не ведаю, ну, і льготы, гэта само сабой зразумела, што ўсе льготы там на некалькі, там, по налогах, по таможенных гэтых, па мытных гэтых плацяжах. Вось, то бок, ну, трэба яшчэ што-небудзь даць зверху. Таму, конечно, могуць абмяркоўваць гэта, ну, могуць абмяркоўваць гэта з Мазэпіным, могуць, чаму не. Ну, але мы не бачым пакуль што ніякіх такіх відавочных прыкметаў таго, што яны абмяркоўваюць, зноў жа. Так, да, вот на тэму кадраў у медыцыне «Зови меня просто Джек», ну такі вось нік у нашага гледача піша: мяне фельчара з 28-гадовым стажам 2 разы звольнілі і назад не бяруць, кажуць, што не змог даказаць лаяльнасць дзяржаве. Ну вось такая ж гісторыя. Ну, слухай, ну адкуль у нас чаму у нас урачы медыкі з'язджаюць з Беларусі, чаму у нас медыкаў не хапае? Таму што, ізноў жа, ну, ім палітычная свая асабістая палітычная стабільнасць даражэйшая за ўсё астатняе, за эканоміку, там, за здароўе беларусаў, за ўсё. Ну, галоўнае, гэта іх асабістая палітычная стабільнасць. Ну, і не дзіўна, што ўрачы з'язджаюць. Ну, слухай, ну, як бы, калі у Польшчы на скорай доктар получае там 30-40 тысяч злотых у месяц, ну, слухай, ну, 40 тысяч. Можна Ну, працаваць. давай скажем, сколькі гэта... Ну, это 10 тысяч евро. 10 тысяч евро у месяц, ну, то бок, як бы, просто ж каб беларускім урачам было ўяўленне. Мы тут узгадывалі это самае цэментныя заводы, і акурат такі зараз вось з'явілася інфармацыя пра тое, што 3 дзяржаўных цэментных заводы павінны вярнуць у бюджэт у гэтым годзе 38 і 43 десятых, ну, 38 мільёнаў 430 тысяч рублёў з запазычанасці. Гэта прадугледжаная пастановам урада. Ну, то бок, маўляў, мы колькі разоў бачылі, што мала таго, што пабудавалі невядома для чаго, з якіх мэтаў, там, нейкіх мрояў, што зараз у нас гэты цэмент, уся Расія, уся Украіна будуць з рукамі адрываць.
то бок потым мільёны, просто там десяткі мільёнаў з бюджэта улівалі штогод у гэтыя цэментныя заводы, а зараз такое адчуванне, што ну типа там скончылася цярпенне і ўсё вось да 31 жніўня гэтага года, вот сыходзячы з этого документа ўрада, вось 3 завода: беларускі цэментны завод, Крычев цэментна шифер і Краснасельск стройматэрыялы павінны вось вярнуць гэтыя мільёны рублёў. Слухай, так а што з імі будзе, калі яны вернуць? Слухай, ну вось я зараз не ведаю, у якім стане, но яны ўсе гады былі ў дрэнным стане, гэтыя заводы. Ну, магчыма, ну, па-першае, ну, вернуць, а вернуць адкуль вернуць? Вернуць, можа, гэтыя трэба вернуць, а можа, там Беларусбанку далі загад пракрэдытаваць гэтыя цэментныя заводы, каб яны вярнулі. Тут трэба ведаць падрабязнасці. Просто з цэментнымі заводамі гэта зноў жа такі ж самы класічны выпадак, калі ты дрэнна ацэньваеш рынок, калі ты зусім не ацэньваеш рынок, да? Чаму Лукашенко ўзяўся за мадэрнізацыю гэтых цэментных заводаў? Таму што ў Расіі ўзнік у той момант часовы дэфіцыт цэменту. Ён быў вельмі кароткатэрміновы. Але вось на гэтым кароткім тэрміне там цэмент беларускі пайшоў прадавацца з высокай рэнтабельнасцю. Лукашенко сказаў: о, так будзе заўжды. Цемка. Так гэта ніколі не скончыцца, так заўсёды будзе. Гэта ж цэмент, людзі ж заўсёды нешта будуюць, цэмент заўсёды будзе патрэбны, не ад цэмента ніхто не адмовіцца, мы зараз будзем цэмент прадаваць у 4 рукі і багацець. Ну а потым у Расіі як бы, па-першае, і сваіх заводаў пастроілі, па-другое, там аказалася, што і будуюць ужо не так шмат, як будавалі раней, а зараз і наогул не асабліва будуюць. Ну і вось. А грошы, а мільёны-то, ну, мільёны, там сотні мільёнаў, гэта табе не камволь. У цэментныя заводы больш уклалі, чым у камволь. Там сотні мільёнаў укладзеныя. І зноў жа яны, ну, фактычна яны не могуць быць прыбытковыя. То бок яны могуць паказваць прыбытак, да, чысты, але пры іх даўгах гэта не прыбытак. Калі яны акупяцца, ніхто не ведае. Там пра дрэваапрацоўку у нас, здаецца, спачатку яна павінна была акупіцца к 25-му году, потым перанеслі на 30-й год, а зараз ужо ніхто і ўвогуле не згадвае, калі там гэта мадэрнізацыя дрэваапрацоўкі павінна акупіцца. І з цэментнымі заводамі тое ж самае. Ну, то бок, гэта мадэрнізацыя не акупаецца. Ну, але, у прынцыпе, тады чакаць, што, ну, вот, калі так, да, яны павінны, ну, как бы, маюць такія запазычанасці гэтыя прадпрыемствы, калі там стануць у позу, там, вяртай, ну, і што там заводу закрывацца? Ну, ніхто ж не стане ў позу. Ну, калі у іх не будзе грошай, ну, зноў жа, той жа Савмін, так жа, як ён прыняў гэтае рашэнне, што павінны заплаціць. Ён прыме рашэнне, што яны павінны заплаціць не да 31 жніўня, а да 31 снежня 2000 якога 35-небудзь году, і ўсё. Ну, гэта ж просто вырашаецца. Ну, ніхто, конечно ж, ну, іх же не будуць закрываць, ну, мы ж разумеем, там, якія б даўгі ў іх не былі, ніхто ж гэтыя заводы не будзе закрываць. Ну, вось, у камволі, вось, крышы не было, амаль што, і то яго не закрылі. Ну, з іншага боку, я гляджу, дзяржаўныя розныя установы рознымі магчымымі спосабамі выцягваюць грошы, ну, узбагачаюць дзяржаву. Старшыня камітэта дзяржкантроля Герасімаў вось зараз быў там перад гэтымі так званымі дэпутатамі выступаў і заявіў, што ў 25-м годзе яго ведомства прысекло 100 злачынстваў, звязаных з фінансаваннем тэрарызма і экстрэмізма. То бок, мала Губазіка, мала КДБ, мала ўсіх астатніх, і госкантроль таксама вырашыў лавіць, как бы так сказаць, рыбку. Яны і раней лавілі таксама. І ў мінулым годзе тое было. Ведаеш, тут вось... Зараз я б не про экстрэмістаў, ну, экстрэмістаў то гэта святое, як бы лавіць экстрэмістаў. Ну, ты што? Ну, хочаш сказаць, што экстрэмістаў не павінны лавіць, на чым людзі будуць займацца. Не, экстрэмістаў гэта святое. Я зараз пра іншае. Я зараз пра тое, калі яны распавядаюць, колькі, значыцца, яны там выратавалі дзяржаве грошай. Да? Там, вось мы выратавалі, значыць, мы вось там раскрылі такую схему, мы выратавалі 20 мільёнаў рублёў там невыплачаных падаткаў. Мне цікава, а колькі яны страту нанеслі сваёй працай за гэта, потому што стратаў на кожны вось рубель, які яны ізымаюць, яны наносяць у 5 разоў болей.
вось гэтыя вось немагчыма. Ну я зараз не кажу про клімат інвестыцыйны, да, які гэта нельга ацаніць. Я кажу про тое, што вось гэтыя іх праверкі, вось гэта вось усё. Ну вы выбераце гэты капеечны штраф, у вас ёсць затраты на вашу працу, у вас ёсць затраты, вы паралізуеце працу прадпрыемства, там вы не даеце яму зарабляць, вы робіце так, што людзі баяцца заключаць якія-небудзь кантракты, якія-небудзь сделкі, таму што ну вы прыйдзеце, вы знойдзеце што-небудзь там дрэннае, што-небудзь будзе не так, і мінімум давядзецца плаціць штраф. То бок вось гэта калі яны распавядаюць, колькі яны грошай зэканомілі дзяржаве, мне заўсёды цікава, каб хто-небудзь падлічыў, колькі стратаў яны нанеслі, бо там будуць каласальныя страты. З іншага боку, у 25-м годзе камітэт дзяржкантроля выявіў 158 карупцыйных злачынстваў. Вот так вот. Ну, дык вось, ну, гэта, канешне, пра тое, што ў нас, ну, па-першае, большая часть гэтых карупцыйных злачынстваў гэта будзе што-небудзь кшталту парася, кіраўнік калгасу ўзяў там ці ему сабе. Вось. Не апраўдвае, гэта іх праца не тое, каб эканамічна не акупаецца, яна шкодная, яна стратная. Вось усе гэтыя ведомства, якія тут працуюць, і уся іх барацьба з карупцыяй, яна стратная, таму што ну з сапраўднай карупцыяй то яны ж не змагаюцца. Ну то бок я маю на ўвазе торговы дом Белаз, у нас-то ўсё зімок, гэта добры пасярэднік, нікому ён не замінае, усёго добра, прадае Белазы, прадае гэта, дарэчы, вось гэта, дарэчы, там адна з вельмі немногіх беларускіх кампаніяў у Расіі, якая мае прыбытак па выніках прошлого года. Прычым не слабы такі прыбытак. Ва ўсіх астатніх страты, і вось гэта адзін з адна з, ну, просто там іх по пальцах можна пералічыць, у каго быў прыбытак, а у торгового дома Белазу быў самы вялікі прыбытак у Расіі. Ну вот, бач, потому что это посередник, кому трэба посередник. Да, потому что, понимаете ли, вот семье належить, а семья тут же гении бизнеса, ну, не будем пригадывать цементные заводы, но во всем остатнем, когда вот тычется, что перапродать то, что іншыя зрабілі, тут как-то и скарыстацца магчымасць. Причем у самого Белаза не такие добрые финансовые справы, насамрэч. Ну, так в том-то и дело. Зрабіць, знаешь, это ума вялікага не трэба, а вот продать, адабраць і потым продать, да. О, это да. Можа. Слухай, давай на завершэнне закранем, может быть, коротко, калі ёсць з гэтай нагоды што сказаць, тому что я падрабязнасцяў не бачыў, можа пропусціў. Усё ж таки вынік візіта кітайскага чыноўніка, аднаго з кіраўнікоў намесніка Сі Цзіньпіня у Беларусі, ён тут быў 3 дні. Слухай, мы не бачылі ніякіх вынікаў, пра якія можна казаць. Ну, то бок у эканамічным сэнсе дакладна ніякіх. Ну, можа, якія-небудзь былі, але ну, я іх не бачыў. Магчыма, у палітычным сэнсе, ну, там у сэнсе там падпрымаў тое-сёе. А ў эканамічным сэнсе, ну, слухай, у эканамічным сэнсе там цікава. Вось у нас Снапко ўжо адказвае за адносіны з Кітаем. Ён сказаў, што вось наша, значыцца, мэта гэта павялічыць у 2 разы, здаецца, таваразварот, да, з Кітаем. Але ну, і таваразварот з Кітаем вельмі добра расце насамрэч. Але толькі ёсць такі маленечкі парадокс. Чым больш робіцца таваразварот з Кітаем, тым больш робіцца адмоўнае сальда ў гэтым таваразвароце. То бок там калісьці яно было там $1 000 000, ну не ў нашу, канешне, карысць, а зараз яно ўжо пад 5 мільёнаў. То бок кітайскі імпорт з Кітаю ў Беларусь, ён сапраўды расце, і ён, магчыма, вырасце і ў 2 разы, не пытанне. Вось беларускі экспорт чамусьці ў Кітай ніяк не хоча расці, таму што мы для Кітая, ведаеш, ну вось наш гандаль з Кітаем гэта класічны каланіяльны гандаль. Просто абсолютно класічны каланіяльны гандаль. Это вось ведаеш, як там прыязджалі гэтыя галандскія гандляры і прадавалі індзейцам там, не ведаю, мушкеты, ну, добра, яны хоць мушкеты прадавалі, бусы за вось гэтыя меха. Мы з Кітаем торгуем, гандлюем толькі сыравінай. У нас усе, абсолютно усе, наогул усе нашыя тавары, што мы пастаўляем в Кітай, гэта сыравіна. Там адзінае, што ёсць, гэта, ну, выбачай, але гэта тоже
суравіна гэта вось гэта малако, ну сухое малако, да? Ну але гэта таксама сыравіна, бо ну гэта не трэба шмат намаганняў прылагаць, каб яго зрабіць. То бок там мы прадаем, ну калійнае ўгнаенне, усім зразумела, мы прадаем лес, мы прадаем цэлюлозу, ну там окей, там ёсць хоць нейкая там добавачная вось гэта стоимость. Мы прадаем малако, мы прадаем рапсавае масло. Ну все, а больш мы нічога ў Кітаі не прадаем. А з Кітая мы атрымоўваем высокотэхналагічную прадукцыю. Там усе машыны, ўсё абсталяванне, ну наогул все. У нас там жа увесь наш гэты беларускі імпартазамяшчальны экспорт, ён жа зроблены як лего з кітайскіх дэталек цяпер ужо. Так, ну і на завяршэнне давай все ж таки тэму любимую мы не можем не закрануць беларусам. Ну что там на валютным рынку адбываецца? Слухай, ну здаецца зараз нічога такого там. Ну, мяне цікавіць, ведаеш што, ці такая тэндэнцыя, як мне падаецца, намецілася з-за розных прычынаў. Там можна казаць, што дзяржава ўзяла курс на дэдаларызацыю і ўсё астатняе. Ну але жыццё так склалася, дзесьці праблемы з выездам за мяжу, з гандлем, там з усім астатнім. То бок можа сапраўды просто ну так гістарычна складаецца, што вот патрэба ў пералічванні ўсё ў долары у беларусаў нарэшце адпадзе. Ну магчыма, ну так і складзецца, але здаецца зараз усе працягваюць пералічваць, так што пакуль што яно так не адбылося. Вось калі ты маеш на ўвазе вось тое, што мы бачым на валютным рынку, што там вось гэта сальда продажы валюты, ну карацей, што беларусы прадаюць валюты болей, чым яны купляюць, то ну слухай, у мяне ёсць як бы тэорыя на гэты конт, і я чым далей, тым болей ну прыходжу да высновы, што я быў правы. Гэта тэорыя мне там яшчэ не ведаю еще ў 24 годзе з'явілася, што гэта вынік того, што беларусы з'ехалі, што ну як бы у Беларусь прыходзіць валюта, ну то бок ну гэта ўсё там тлумачыць тым, што ну вось шмат што беларусы там перавозяць уклады, што у іх там под падушкай ляжалі гэтыя долары, яны прыходзяць, але ну да халеры, ну слухай, колькі гадоў уже можна даставаць гэтыя долары з-пад падушкі, да? Ну то бок колькі там под этой падушкай долараў тых ляжала. Таму маё меркаванне, што ну не цалкам, але у пэўнай даволі значнай ступені гэта тлумачыцца тым, што ну слухай, людзі з'ехалі, але там засталіся сем'і, засталіся сябры, засталіся нейкія там у тым ліку ну фінансавыя і якія яшчэ-небудзь інтарэсы, і гэта вынік таго, што ну вось людзі тым ці іншым чынам пералічваюць грошы ў Беларусь. То есть дыаспара пералічвае грошы, ну, так, ну то есть у Беларусь, так. Ну слухай, ну таму што ну як бы ну я ведаю, ну усе так неяк так гэта робім, да, там і большай частку гэта пералічваецца не праз афіцыйныя каналы, да. Ну таму што мы як ты пералічыш там, ну па-першае, і банкі-то асабліва зараз не працуюць, а там гэта я не ведаю, гэта можа быць кэш, гэта могуць быць якія-небудзь іншыя спосабы там заліку. Вось, ну таму вось ну моя тэорыя, што у даволі значнай ступені вось гэты станоўчы баланс ён тлумачыцца тым пералічэннямі грошай ад дыаспары. Але гэта не бачна па статыстыкі, потому што значная частка гэтых пералічэнняў яна праходзіць ну ніжэй радараў. Ну просто цікава тады ў такім выпадку, чаму людзі здаюць гэтыя грошы на фоне таго, што нам колькі часу ўжо расказваюць, заробкі-то выраслі, заробкі-то якія, ну то есть калі табе в этом у зайцах плацяць дастаткова, навошта мяняць баксы? Ну заробкі-то выраслі, але ну ёсць шмат людзей, ну там падтрымоўваюць-то не тых, у кого заробкі выраслі, там падтрымоўваюць, я не ведаю, ну там бацькоў, у якіх пенсія, там яшчэ кого-небудзь, у кого заробкаў не хапае. Дзякуй вялікі. Ну што ж, развітваемся на сёння. Я нагадаю, што з намі ў эфіры быў аўтар і вядоўца праграмы «Оптымум» на канале «Беларусы і рынок». Подписывайтеся, спасылачка ёсць у апісанні да гэтага стрыма. Эканамічны аглядальнік, ну і палітычны дзесьці таксама, такі палітэканамічны аглядальнік Андрэй Махоўскі. Подписывайтеся на YouTube канал Еўрарада, ставце падабайкі, расшэрвайце, калі для вас гэта бяспечна. Дзякуй вялікі яшчэ раз. Жыве Беларусь. Жыве Беларусь.